Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ай, я давно сяджу і мару, быццам я сапраўдная прынцэса. Усім салют! Прывітанне, Яна! Я ведаю новы комплекс фізічных практыкаванняў. Вельмі карысны для падтрымання прыгожай фігуры. Хочаш разам пазаймаемся? Прабач, Рыся, але я вельмі занятая. Занятая? Цікава, чым гэта? Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Вось дык справы. Няўжо Лізка да конкурсу спевакоў рыхтуецца? Сяброўка, зрабі паузу. Рыся, ты адрываеш мяне ад важнай справы. Глядзіце на яе. Зараз нават не спявае, а проста сядзіць. І гэта называецца важнай справай? Яна, растлумач, калі ласка, што адбываецца? Ла-ла-ла-ла. Быццам зачараваная сёння наша Лізка. Эю, я хочу ведаць усё я. Добрый вечар. Прывітанне, коска. Я вельмі рада усіх бачыць. Яначка, а ты чаму не вітаешся? Добрый вечер, коска. Ой, коска, з нашай Лізкай нешта адбываецца. Яна сядзіць зачараваная і гаворыць, што занятая важнай справай. Ну, можа, так і ёсць? Што за справа, калі яна сядзіць на адным месцы ды проста напявае? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Звычайна Яначка ўвесь час нечым занятая, а тут села на адным месцы ды сядзіць. І нават не захацела мой новы комплекс практыкаванняў рабіць. А практыкаванні такія карысныя. Хочаш, зробім разам? Ну, давай. Выходзь, будзем рабіць цудоўную зарадку. Так, я іду, а ты гавары, што рабіць. Рукі выцягваем перад сабой, ногі разам. Зараз дакранаемся левой рукой до правой коленки, а правой рукой до левой. Пам-пам, пам-пам. Снова руки перед собой и докранаемся правой рукой до левой коленки, а левой до правой. Галоўнае не пераблытаць права і лева. Так. Зараз другое, таксама карыснае практыкаванне. Будзем маляваць вачамі рмаў. Ух ты, так я яшчэ ніколі не малявала. Яначка, ты з намі? Я занятая. У мяне вельмі важная справа. Коска, няхай працягвае сваю важную справу, не звяртай на яе ўвагі. Мне нялоўка займацца вясёлай зарадкай, калі моя сяброўка сумуе побач. Яна не сумуе, у яе справа, рмаў. Коска, давай вачамі маляваць. 3-4, паехалі. Ну, паляцелі. Спрабуй намаляваць круг. Малюю круг. Оп. А зараз у другі бок. Ага. Дзяўчынкі і хлопчыкі, давайте маляваць вочкамі разам са мной. Оп. А цяпер ці атрымаецца вочкамі зрабіць васьмёркі? Ага. Так, малюю у адзін бок і у другі. Ага. Яначка, далучайся да вясёлай зарадкі. А, ты бачыш, што ў яе важная справа. Я не да нас. Сяброўкі так не робяць. Яначка, што ў цябе за справа? І чаму ты з намі нават не хочаш размаўляць? Разумею, што вы не адчэпіцеся. Ніколі. Я была вельмі занятая. Разумееце? Разумеем. Толькі чым? Ты ж на адным месцы сядзела. Я марыла. Марыла? Гэта вельмі адказная справа. І пра што ты марыла, дазволь даведацца. Я уяўляла сябе прынцэсай. І-за гэтага ты перастала гуляць са сваімі сяброўкамі і нават размаўляць? Я настроілася на свет прынцэс і быццам была на сапраўдным балі. Я вось так танцавала, ла-ла, ла-ла-ла, крок, крок, крок. Спінку трымала роўна і глядзела то адзін бок, то ў другі. І так
прыгожа танцавала. Марыць гэта цудоўна, і прыемныя мары заўсёды дораць нам цудоўны настрой. Але твоя мара не здзейсніцца. Як? Рыся, што ты такое гаворыш? Падтрымліваю словы Рысі. Вы чаго? Вы спецыяльна хочаце, каб я плакала? Тут і Яна, мы так не можам са сваёй лепшай сяброўкай зрабіць. Тады растлумачце мне, што вы мелі на ўвазе. Яначка, вось ты марыш танцаваць на балі, так? Мару, гэта вельмі прыгожа. Але як у цябе атрымаецца сапраўдны танец, калі ты зарадку з намі не робіш, спінку да лапкі не трэніруеш? І праўда, не трэнірую. А як ты зможаш прыгожа паглядзець на балі ў адзін бок і ў другі, калі ты не робіш зарадку для вочак з намі? Ой, я не ведала, што гэта важна. Каб твае мары сталі ўяўнымі, трэба трэніравацца. Хочаш прыгожа танцаваць, вучыся танцам. Хочаш весці сябе як сапраўдная прынцэса, разбірайся ў правілах ветлівасці. І лепш усё гэта рабіць разам з сябрамі. І тады самая цяжкая справа стане лёгкай. Я ўсё зразумела. Буду марыць і свае мары здзейсняць. Правільна. А зараз давайте разам мультфільм паглядзім. Задавальненне. А зараз час рыхтавацца да сну. Чистим зубки, мыем тварыкі, а потым бяжым у ложачкі на мяккія падушчыкі пад любімыя кудрачкі. Цікавых усім сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай.